Святаслава, архіепіскапа Наваградскага і Паўночнаамерыканскага, няхай паміне Гасподзь Бог у валадарстве сваім, заўсёды, цяпер, на ўвесь час і векі вечныя. Христо, исполнится теперь повсякчас и веки вечные. Аминь. Святую Белорусскую Автокефальную Православную Церкву святейших усходних патриархов православных, першерархов православных церков, Бартоломея Константинопольского, Федора Александрийского, Яна Антиохийского, Теофила Иерусалимского, Льва Грузинского, Иринея Сербского, Данила Румынского, Неофита Болгарского, Хризостома Кипрского, Геронима Элладского, Савву Польского, Анастаса Албанского, Ростислава Чешского, Словацкого, Епифана Украинского, хай вспомнить Господь во владарстве своим завсёды, теперь, повсякчас и на веки вечные. Повторяйте, потому что вспомнить Господь во владарстве своим завсёды, теперь, повсякчас и на веки вечные. Аминь. Велебных архиереев, святарский, диаконский, монашеский, чин и весь клир церковный, ясновельможную королеву нашу Эльжбету другую, полюбную Богом захованную Украину нашу, Канаду, урад, боярство, боголюбную Богом захованную Украину, мать нашу Беларусь, весь белорусский народ, наш, что живе на Батьківщині і в замежжі, шанованих незабывных засновников доброчинцев парафіянов святого храму этого всіх православных христианов, а вспомнить Господь Бог владарстве своим завсёды, теперь, весь час и на веки вечные. Да царя всех, яко да царя всех. Аминь. Ангельскими невидимо, дари носима, носима чими. Виконає молитву нашу Господу. Господи, помилуй. За принесенную коштовную офяру Господу помолимся. Господи, помилуй. За святыню эту и за всех, что с верою и пошану, со страхом Божьим охотее, Господу помолимся. Как нам ратоваться от всякого гора, гнева, небезпеки, недоли, Господу помолимся. Поможи, ратуй, смилуйся, крый нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, помилуй. Как весь этот день будет досконалый, святый, спокойный, безгрешный, у Господа просим. Господи. Аньола спокою верно проводника и опекуна душа и тела наших, у Господа просим. Господи. Вибачение, избавление от грехов и провинов наших, у Господа просим. Господи. Доброго и корыстного для душам нашей, спокойно сети у Господа просим. Господи. Как вдали життях на життя в спокої и покаянии провести у Господа просим. Господи. христианского скону життя нашего безбольного, бездокорно, спокойно и добра, оправдание на страшном суде Христовым просим. Дай, Господи. Вспомнивши наисвятейшую, наичистейшую, наиболее добрословенную Владарку нашу Богородицу и увенчав Деву Марию всех святых, самих себе и один одного, и все житие наше Христу Богу отдамо. Табе, Господи. Чудотным единородного Сына Твоего, з яким доброславленный Ты, Твой пресвятый добротворный Дух, теперь повсякчас и на веки вечные. Аминь. Мир усім. Твоему. Полюбим один одного, как однодушно вызнавать. Отца и Сына и Святого Духа, Троицу единоясную и неподдельную. Верить веру премудрости уважаемо. Во единого Бога Отца Вседородного, Творца неба и земли, всего бачного и небачного, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Одинородного от Отца, рожденного перед усіми веками, Святло от святла Бога правдивого от Бога правдивого, не створеного или родженого единоясного з Отцом, без якого все сталося. Ён для нас людей, для нашага ратунку з неба зышоў, і прыняў цела ад Духа Святога і Дзевы Марыі, стаўся чалавекам. Быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, і быў пахаваны, уваскрос на трэці дзень згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і памерлых, і ягонаму валадарству не будзе канца. Верую ў Духа Святога Госпада, Жыццятворчага, які ад Айца зыходзіць. Каму нароўні з Айцом і Сынам пакланенне і слаўленне належыць, які вяшчаў праз прарокаў. Верую ў адзіную святую саборную апостальскую Царкву. Вызнаю адзін хрост на вызваленне ад грахоў. Чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця будучага веку. Амінь. Станем добра, станем со страхом, уважливо святое верование приносим. Веру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Айца і супольнасць Святога Духа, хай будуць з усімі вамі. Са духам Тваім. Узнімем сэрцы ўгару. Узнялі да Госпада. Падзякуем Госпаду. Достойна и справедливая, поклоняться Отцу и Сыну и Святому Духу, Троица единоясной и неподдельной. Пераможную песню, спяваючы, гукаючы, усклікаючы і прамаўляючы. Свят, свят, свят Господь Саваоф, небо и земля полны славы Твоей, слава ў вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Госпадава, слава ў вышынях. Прыміце, ешце, гэта ёсць Цела Маё, што за вас ломіцца на выбачэнне грахоў. Амінь. Пейце зельце, гэта ёсць Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца на выбачэнне грахоў. Амінь. Господи, Пресвятого Духа, Третьего, І молімся, Господи, Пресвятого Духа, Третьего, Спасого, Божественного, милостивый, принят наши просит Тебе. Нет, он лишь свободен, Аминь. Господи, Пресвятого Духа, Третьего, Спасого, Божественного, милостивый, принят нас и просим Тебе. Сотвори хлеб гэты, каштоўным телом Христа Твоего. Благослови воды Пресвятую чашу, Что ж ты в чаре драгоценных прижил Христа Твоего, благослови вина Твоя. Перетворивши Духом Твоим Святым. Аминь. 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 Асабліва Пресвятую, Пречистую, Предобрословенную, славную Владарку нашу Богородицу Вешню Деву Марию. Славить Тебе, Богородицу, завсёды счастливую, чистейшую, и Мать Бога нашего, почестнейшую за Херувима, и без поравнания славнейшую за Серафима, что родила славу возвышенную, правдивую Богородицу Тебе прославляем. Ангел воскликнул добродатно, чистая Дева, радуйся. И знов кажу, радуйся, бо Твой воскрес на третий день с могилы, и мертвых узняв собою, люди веселитеся. Святися, святися, Новый Иерусалиме, бо слава Господня над тобою зазяла. Радуйся сегодня, веселися, Сионе, ты же чистая, красуйся, Богородица, бо воскрес народжений тобою. Сам першы вспомни, Господи, святейшего Бартоломея, першего Вселенского Патриарха Константинопольского, весь православный епископат, и же дай Твоим святым церквам кубину спокою невинности, пошанию добрым здоровью, доложили и прозе учили Твою истину. Усіх і ўсё. Дай нам едиными устами, единым сердцем славить и выхвалять Твое найценнейшее величное имя, Отца и Сына и Святого Духа, теперь повсякчас и на веки вечные. Амінь. Хай буде чудо великого Бога, Избавца нашего Иисуса Христа, з усіми вами. Духом Твоїм. Вспомнивши усіх святых, зной за упокой Господу помолимся. Господи, помилуй. За принесенную священную каштоўную ахвяру Господу помолимся. Господи, помилуй. Каб человеколюбный Бог наш, принявши на свой святый над небесными мыслями ахвярами, як водар пагоду хмельных послал нам Божию ласку и дар Святого Духа Господу помолимся. Господи, помилуй. Каб нам вырвать от всякого гора, гневу и недоли, Господу помолимся. Господи, помилуй. Слава жертву измилуйся и окрый нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, помилуй. Каб жизнь будет досконалой, святой, спокойной и безгрешной, Господа просим. Подай, Господи. Ангела спокою, верного проводника и опекуна душу и тело нашего, Господа просим. Подай, Господи. Выбачение изволен грехов и провинил наш, у Господа просим. Подай, Господи. Добрую и корыстную для душов наших и спокою на свете, у Господа просим. Подай, Господи. Каб даючи тяг нашого життя у спокій покаянні повести, у Господа просим. Подай, Господи. Христианского сколу життя нашего, безбольного, бездокорного, спокойного и доброго оправдания страшном суде Христовым. Просим. Подай, Госпадзе. Вопросивши единство веры и супольницы Святым Духом, самых себе и один одного, и все життя наше Христу Богу отдамо. Табе, Госпадзе. И дозволь нам, Владару, отважными суджения, осмелиться звернуться до Тебе, небесного Бога Отца, и промовлям. Ойча наш нябесны, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, ды станься воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеба штодзённага сёння нам дай, і выбач нам нашыя віны, як і мы выбачаем вінаватым перад намі. І не дай нас у спакусу, але збаў нас ад злачыннага. Бо Твое сила, дарство, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, теперь повсякчас и на веки вечные. Амінь. Мир усім. Духу Твайму. Головы ваши перед Господом схилите. Табе, Госпадзе. Лаской и милосердием человеколюбной единородного Твоего Сына, Тым же благословенным Ты с Пресвятым Добротворным Твоим Духом, теперь повсякчас и на веки вечные. Амінь. Амінь. Айма. Святое святых. Адзін святы, адзін Гасподзь, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амінь. Хваліце Госпада з нябёс, хваліце Яго ў вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Хваліце Госпада з нябёс, хваліце Яго ў вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Хваліце Госпада з нябёс, хваліце Яго ў вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Памяць аб родным будзе вечнай. Няма чаго баяцца яму благой весткі. Алілуя, алілуя, алілуя. Хваліце Госпада з нябёс, хваліце Яго ў вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Хваліце Госпада з нябёс, Бо ад смерці да жыцця і ад зямлі ў нябёсы Хрыстос Бог нас узняў, што песні перамогі пяём. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Адчынім нашы пачуцці, каб убачыць у нямоўным святле ўваскрасення Хрыста ззяючае і радуючыся, славячы, хай ясна пачуем, што песню перамогі пяеце. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Няхай дастойныя весяляцца, і хай зямля радуецца, хай святкуе ж свет, бачны ўвесь і нябачны, бо Хрыстос устаў, наша радасць вечная. Хрыстос уваскрос з мёртвых. У Уваскрасення дзень прасвяцімся, людзі, Пасха, Гасподня Пасха, бо ад смерці да жыцця і ад зямлі ў нябёсы Хрыстос Бог нас узняў, што песню перамогі пяём. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хваліце Госпада з нябёс, хваліце Яго ў вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Хваліце Госпада з нябёс, хваліце Яго ў вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Хваліце Госпада з нябёс, хваліце Яго ў вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Памяць аб праведным будзе вечнай. Няма чаго баяцца яму благой весткі. Алілуя, алілуя, алілуя. Узвялічваем Цябе, свяценніку Ойча Кірыле Тураўскі, Беларускі Залатавусны, і шануем святую памяць Тваю, бо Ты моліш за нас Хрыста Бога нашага. Алілуя, алілуя, алілуя. Адзін святы, адзін Гасподзь, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амінь. Хваліце Госпада з нябёс, хваліце Яго ў вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Страхам Божым і з вераю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Госпадава. Гасподзь Бог з'явіўся нам. Збаў, Божа, людзей Тваіх і дабраслаў набытак свой. Спалайте, Господи. Мы бачылі святло праўдзівае, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, непадзельнай Тройцы пакланяемся, бо яна ўратавала нас. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў Бог наш. Заўсёды, цяпер, паўсякчас і на векі вечныя. Амінь.